Лукашенко выказал претензии на Смоленск. Смоленские то земли, часть там и других, это белорусские земли. Лукашенко наехал на чиновников. Приглашенные должны быть, Александр Николаевич, соответствующим образом. Кошеница развяжа войну. Он может на ровном месте Третью мировую войну развязать. Межусобица у ебачков. Когда какая-то шваль в Гродно. СТВ разгойдвае країну. Центр ліквідації на ліквідації. Вітаємо, сябри! У нас черговий випуск новин. Починаємо. У панядзелак, 18 лістапада, Лукашенко сустрэўся з кіраўніком Смаленскай вобласці Расеі Васіліем Анохіным. Сярод іншага, ён нагадаў расейцам, чый Смаленск. Прычым падкрэсліў, што пра гэта ён казаў у свой час і Путіну. Я так в шутку сказал, не забывай, что смоленские то земли, часть там и других, это белорусские земли. Посмеялись, пошутили. Жарт жартам, але ў кожным жарце ёсць доля жарту. Недарэмна ў расейскага пасла аж жалвакі заходили. Это говорит о том, что и в Смоленске понимают. Вядома, што разумеюць. Вось депутат Смоленской областной думы Владзіслаў Жывіца 13 жніўня мінулага года заявіў у Варшаве аб стварэнні арганізацыі, што выступае за незалежнасць Смаленшчыны ад Расеі. Яго падтрымаў грамадскі актывіст Ян Рудзік. Яны нават сцяг вольнай Смаленшчыны прадэманстравалі. А праз год рух Смаленшчыны за незалежнасць вырашыў падтрымаць і Лукашенка. Відаць, каб Рудзік пальму першынства тут не перахапіў. Можа, таму і злілі расейцы ў сеціве кавалак размовы Лукашэнкі з Прыгожыным у чэрвені мінулага года. Маўляў, маўчы, а то ў нас і больш што маецца. А ўжо на наступны дзень, 19 лістапада, Лукашенко правёў паседжанне прэзідыума ўсебеларускага народнага сходу. З першых хвілінаў ён наехаў на чыноўнікаў, што тыя няправільна расселіся, ні па чыну і ні па рангу. У нас вообще-то президиум, Роман Александрович. Поэтому приглашенные должны быть, Александр Николаевич, соответствующим образом. Это вам для начала замечания. Вы меня поняли? Чыноўнікі былі ў здзіўленні, яны і самі не ведалі. Как нам сесть? Адказ можа быць простым, як у той байцы Крылова. А вы, друзья, как не садитесь, все в музыканты не годитесь. Лукашенко патлумачыў прысутным на пасяджэнні аб падзелу паўнамоцтваў паміж ім і сваім усенародным сходам. Мы все должны понимать, что Всебелорусское народное собрание никому не должно мешать работать. Всебелорусское народное собрание не должно давлеть над другими органами власти. Пакуль Лукашенко лічыць сябе прэзідэнтам і кіраўніком усенароднага сходу, то ніякіх нечаканасцей не чакаецца. Як арол на расейскім гербе, адзін з двума галовамі. А раптам стане так, што это будуць розныя людзі. Таму ён яшчэ раз паўтарыў. Каждый занимается своим делом. Тут атрымоўваецца ўсё, як у самога сатаны. Каждое ведомство должно заниматься своими делами. Вядома ж, Лукашэнку не хочацца, каб яго параўноўвалі з князем цьмы. Хоць ён імі ёсць. Ён хоча быць вышэй за Бога. Таму трэба яму яшчэ адну галіну ўлады ўзначаліць. І будзе адзін у трох асобах, як троіца. Хаця, як па мне, то это будзе падобна на цмока з 3 галавамі. І трывогі ў Лукашэнкі ўзніклі не на роўным месцы. Гісторыю ён памятае. Некалі Верхоўны Савет, дзе ён быў дэпутатам, быў дэкаратыўным органам, а потым раз і стаў галоўнай галіной улады. Таму ў яго жарце пра цёзку Косінца, які з'яўляецца яго намеснікам у гэтым сходзе, ёсць вялікая доля праўды. У нас заместитель парень боевой такой, он может на ровном месте Третью мировую войну развязать. Косінец ад такога жарту, відаць, толькі пра сябе мацюкнуўся і патупіў вочы ў дол. Жарты жартамі, але як чыноўнікі павядуць сябе, як важак аслабне, прадказаць цяжка. Але нейкія пытанні на тым пасяджэнні трэба было ж вырашыць. Недарэмна ж збіраліся. Таму вялікая частка пасяджэння была прысвечаная паўнамоцтвам прэдрыкаў, як стала модна называць кіраўнікоў раёнаў. А то, на думку Лукашэнкі, тых паўнамоцтваў у іх замала. Он должен заниматься всем. Ничего страшного, если они в каком-то смысле будут назначать, утверждать, согласовывать руководителей частных структур. Тогда и влияние будет у них на это. Вось толькі засталося ўвесці для іх права першай шлюбнай ночы.
Тым больш, што раёнамі кіруюць у асноўным мужыкі. А то ложак застаецца хіба адзінай прасторай, куды дзяржава яшчэ не запусціла свае шчупальцы. Але хутка і туды дабярэцца. Трэба ж дэмаграфію ратаваць. А нічога іншага, акрамя прымусу, лукашэнкаўская ўлада рабіць не ўмее, ды і не хоча. Таму і патрэбны ім мус, каб забяспечыць той прымус. І Міністэрства ўнутраных спраў стараецца. Ледь не кожны дзень адбываюцца вучэнні па разгону мірных пратэстаў. Здаецца, ўжо і ворагаў не засталося. Адны з'ехалі, другіх пасадзілі, а астатнія затаіліся. Але ворагі знойдуцца. Паміж ебачкамі распачалася самая сапраўдная вайна. І адны і другія падтрымліваюць Лукашэнку. Толькі адны з іх выступаюць супраць беларускай мовы, незалежнасці, цалкам за русский мир. Вот есть псевдопатриоты. Вот когда какая-то шваль в Гродно, продолжая работать в медицинском учреждении, заявляет, что для нее белорусский паспорт – это просто кусок бумажки, когда она называет белорусский язык мойвой, когда они оскорбительно относятся к белорусской власти, когда они травят министра культуры, то эти люди, которые вроде бы патриотически настроены и махают не бело-красно-белым, а красно-зеленым, они делают то же самое. Лукашенко пакуль не ўмешваецца, а моўчкі за гэтым пазірае. Як самец бусла вясной, калі дзве самкі б'юцца за права жыць у гняздзе. Якая пераможа, то і будзе. Можа, і ён пакуль вызначае, хто мацнейшы. Тым часам ствараецца ўражанне, што лукашэнкаўскае тэлебачанне проста заклікае да народных бунтаў. Дастаткова толькі паглядзець на іх загалоўкі. Людзі стаміліся скардзіцца. Мая хата з краю больш не працуе. Педагогі больш не могуць маўчаць. Можа, на сталічным тэлебачанні вырашылі замяніць сабой незалежныя медыа? Ці проста займаюцца імітацыяй перад так званымі выбарамі? Бо праблемы ж не новыя, і матацыклы сваім грукатам людзям шкодзяць. Город засыпает, просыпаются байкеры. Ночные улицы столицы заполняются звуками надрывающихся мотоциклов. Водители байков стремятся шокировать невольных зрителей лихой ездой с шумовым эффектом. Но не всем такая ревущая рапсодия по душе. І зноў тыя ж беглыя шкодзяць таксама. Ужо і з краіны іх выцеснілі. Усё адно няма ад іх спакою. Точки, которые сейчас ищут наши недруги, это социалка, это социальные проблемы. Сейчас, в преддверии особенно выборов, они будут показывать всяких насекомых в продуктах, какие-нибудь ямы, да, какие-нибудь обветшалые здания. І настаўнікі скардзяцца. На школу приходят запросы по пожарным извещателям, по печному отоплению. Огромный пласт информации требуется для военкомата. И все это ложится на плечи классного руководителя. Толькі чаму ў такой свабоднай дэмакратычнай краіне, якой прадстаўляюць Беларусь прапагандысты, трэба мяняць голас настаўніка і хаваць яго твар за ананімнай аватаркай? Значыць, не ўсё так добра ў лукашэнкаўскім каралеўстве. Шаноўныя сябры, дапамажыце нам у распаўсюджанні беларускага відэакантэнту. Калі для вас это бяспечна, падпісвайцеся на наш канал, стаўце падабайкі або непадабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. А мы працягваем. Вось паскардзіліся на СТВ, што не хапае крэатыву выбарчай кампаніі, а гарадзенскія прапагандысты тутак тут. Яны знялі крэатыўны ролик пра будучыя выбары. Ну что, доченька, совсем взрослой стала? Замуж выходишь? Кстати, как тебе платье? Мама выбирала. А как тебе зал? Красивый? Это тетя договаривалась. А цветы почему искусственные? Вот так практичнее. Знакомься, это твой будущий муж, Николай. Кстати, я выбирал. Вот что бывает, когда выбираешь не сам. Сюжэт аказаўся настолькі праўдзівым, што пасля таго, як яго заўважыла рэдакцыя нашай Нівы, яго выдалілі з ютуб-канала Гродненскай праўды. Але ролик атрымаўся файны, як некалі пра выбары-дурыбары. А ў Віцебску закрытае акцыянернае таварыства Цэнтр ліквідацыі і банкрутства прадпрыемстваў не стала чакаць, пакуль яго ліквідуюць, і падалося на ліквідацыю само. Як бачна, 6 лістапада яна знаходзіцца ў стане ліквідацыі. Атрымалася, як у вядомай казцы Чукоўска. Волки от испуга скушали друг друга. Засталося пачакаць. Можа, і ўлада некалі сама ліквідуецца. І гэта не жарт, гледзячы на тое, якім кліва змяншаецца колькасць працоўнага люду ў рэгіёнах.
часам на Берасчейшчыне ў вёсцы Святая Воля, што ў Вацэвіцкім раёне, трактарыст ліквідаваў 150 тонн саломы. Ехаў ён каля склада на сваім магутным трактары, смаліў цыгарку, а потым выкінуў недакурак у акно. Далей, як напісалі эксперты, улічваючы ветрнае надвор'е, недакурак панесла да адкрытага будынку, у якім знаходзілася нарыхтаваная салома. Такім чынам, непагашаная цыгарэта стала прычынай знішчэння 150 тонн саломы. Вінавата вылічылі па камеры відэаназірання, якіх зараз наставілі хоць гаць-гаці. Атрымалася, як у вядомай савецкай камедыі. На этом у нас усё. До сустрэчы на наступным тыдні. Нагадваем, што наш выпуск зараз выходзіць не па аўторках, а па панядзелках. Жыве Беларусь! Слава Украіне!